што вы сёння тут сабраліся. Гучыць бу-бу. Ну, добра, які ёсць мікрафон. Я можа і так мяне вы сёння ўжо чулі, хто ішоў са мной на мітынг, усе. Таму і без мікрафона, я думаю, будзе чуваць. Справа ў тым, што сапраўды у нас нарэшце тры сябры, скажем так, не лічачы, безумоўна, а трэба лічыць, то добра, давайте я трошачку. Я хвалююся таму, што я хочу сказаць, што павінен быў чытаць гэтую прамову не я, а Алесь Кот. Я разам з Ірынай Тоўсцік недавно далучаны да Рады БНР, а у нас ёсць наш ветэран Рады БНР, можна сказаць, больш за яго з канадыйскага сектару толькі сама спадарня Івонка Сувіла, Алесь Кот. Але, на жаль, здалася трагедыя на гэтым тыдні, у яго загінула жонка нечакана, і учора былі паховіны, і таму ён перадаў мне сваю прамову, каб я яе зачытаў, і Ірына Тоўсцік зачытае яшчэ другую частку ад спадарні Івонкі Сувілы пра дай 25 сакавіка. Таму прабачце, калі я буду збівацца, бо прамова не моя, і так атрымалася, гэта просто нечакана для нас, для ўсіх, што не я павінен быў яе чытаць. Я рады вас усіх бачыць, і я рады зачытаць вам гэтую справу, але, на жаль, вось у нас не ўсе добрыя навіны. Але ёсць добрая галоўная навіна, якую мы сёння святкуем, 75 раз у сяброўстве ЗБК, згуртаванне беларусаў Канады. І што ж такое гэтае свята, вось гэтая прамова будзе зараз зачытаная, таму што тлумачыць, чаму патрэбна гэта, прабачце, калі яно будзе трошачкі даўжэй, чым хацелася б, але трэба гэта растлумачыць, таму што зараз пачалося такое стварацца ўражанне, што от Рада БНР была калісьці і знікла, всё, гэта гісторыя, мы святкуем гэты гістарычны момант, а зараз гэта ўсё не мае значэння, ніякай Рады БНР і гэтак далей. Это неправда, таму я трошачку правяду экскурс ад заснавання і да сённяшніх дзён, і на сённяшніх дзён трошку засяроджуся. Гэтая прамова ад Рады БНР, яна будзе зачытаная і ў Нью-Йорку, яны святкуюць амерыканскае задзіночанне, і тут. Дарагія суродзічы беларусы на чужыне, віншую ўсіх вас 106-й гадавіну абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. 25 сакавіка мы клічам Днём волі, і ён ёсць найвялікшым нацыянальным святам. Наш Дзень волі мае пад сабою глыбокі гістарычны грунт, пра які варта нагадаць усім нам і найперш дыктатарскаму рэжыму ў Беларусі, які сёння залічыў Раду БНР да экстрэмісцкіх арганізацыяў. Напрыканцы 1917 году, скарыстаўшыся сітуацыяй, што склалася ў Расійскай імперыі пасля кастрычніцкага перавароту, Вялікая Беларуская Рада, аб'яднаўчы цэнтр усіх беларускіх нацыянальна-дэмакратычных сілаў, зарганізавала правядзенне ў снежні 1917 года ў Менску першага ўсебеларускага кангрэсу, на якім былі прысутныя 1872 дэлегаты. Кангрэс абраў раду як свой выканаўчы орган, што павінен быў спраўняць дзяржаўную ўладу і прывесці да стварэння незалежнай беларускай дзяржавы. 21 лютага 1918 года Рада выдала заканадаўчы акт, першую уставную грамоту, дзе абвяшчала сябе тымчасовай уладай у Беларусі. 9 сакавіка 1918 года Рада выдала другую устаноўчую грамоту, дзе галоўным пунктам было запісана: «Беларусь у рубяжох рассялення і лічэбнай перавагі беларускага народу абвяшчаецца Народнай Рэспублікай». І нарэшце 25 сакавіка 1918 года была прынятая трэцяя уставная грамота, ад якой пачынаецца новы падлік беларускай нацыянальнай гісторыі. Вось гэта найважнейшыя словы. «Мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежную і вольную дзяржавай». Акт 25 сакавіка 1918 года стаўся пачаткам дзяржаватворчага працэсу ў найноўшай гісторыі Беларусі. Падмуркам якога была гісторыя Вялікага Княства Літоўскага, нашай старажытнай дзяржавы. Паўнавартасны працяг гэтага працэсу ў адпаведнасці з ідэаламі БНР быў перапынены наступам бальшавікоў і наследнай акупацыяй тэрыторыі БНР Чырвонай арміі. Аднак з бальшавіцкай акупацыі БНР не знікла, не зайшла ў мінулае, не стала гістарычным артэфактам. Яна засталася жыць у новым, вымушаным на той час абліччы. Захапіўшы тэрыторыю, але пры наяўнасці дзейснага ўраду БНР у выгнанні, бальшавікі ўжо не маглі цалкам адрынуць ідэю надання нашаму краю статусу дзяржаўнасці і мусілі стварыць квазірэспубліку БССР. Безумоўна, без абвяшчэння БНР не было бы створана і БССР. Пры гэтым бальшавікі заявілі пра стварэнне не паўночна-заходняй, а менавіта Беларускай рэспублікі, замяніўшы ў назве БНР дэфініцыю «народная» на спалучэнне «савецка-сацыялістычная». Вызначальнае слова «беларускі» было прысутным паўсюду. У назвах дзяржаўных структур, культурных устаноў, розных арганізацый. Яно фармавала і замацоўвала безумоўнае вызначэнне нацыянальнай ідэнтыфікацыі БССР як Беларускай рэспублікі, хаця ў складзе СССР. З'явілася на мапе з дакладна акрэсленымі межамі, з адміністратыўным дзяленнем і сталіцаю Менскам. БССР не будавалася на ідэалах БНР, не была незалежнай, дэмакратычнай, не ставілася нацыянальна адроджанай. БССР не, але дзеля станаўлення дзяржаўнасці ў першую чаргу патрэбна тэрыторыя і насельніцтва, якое усведамляе сябе прыналежным да гэтай тэрыторыі. Гэта асноўныя складнікі надаюцца гісторыі, і менавіта яны стварылі пераемнасць паміж БНР і БССР. А незалежнасць і дэмакратыя, спадарства, мусяць быць здабытымі. Многія краіны страчвалі дзяржаўную незалежнасць, перажывалі перыяды дыктатуры і аднаўлялі ў змаганні свабоду. Беларускі народ захоўвае сваё імкненне да незалежнасці і волі ва ўмовах жорсткага савецкага рэжыму, які нішчыў усялякія праявы нацыянальнага жыцця, бязлітасна спраўляўся з прадстаўнікамі беларускай палітычнай і інтэлектуальнай эліты. У гэтых неспрыяльных для нацыянальнага адраджэння варунках у Беларусі вырасла і выхавалася на ідэях БНР новае пакаленне беларускіх палітыкаў, якія здолелі ў сваю чаргу скарыстаць распад СССР і дасягнуць абвяшчэння 25 жніўня 1991 года незалежнасці нашай краіны ў новым абліччы Рэспублікі Беларусь. Абвяшчэнне незалежнасці БНР, стварэнне БССР, аднаўленне незалежнасці і з'яўленне на мапе свету Рэспублікі Беларусь — это адзіны дзяржаватворчы працэс, які адбываўся на адной і той жа асноўнай этнаграфічнай тэрыторыі і з тым жа этнічным аб'яднаным народам. Гэта працэс нараджэння і развіцця БНР, якая не стала гісторыяй, але жыве і да сёння. Жывое сэрца БНР б'ецца ў сённяшняй Беларусі. Яно надае энергію змагальнаму руху беларусаў, тым ліку замежжа. На жаль, здабытая ў 1991 годзе дзяржаўная незалежнасць зноў апынулася пад пагрозай, а усталяваная з дапамогай Масквы дыктатарская ўлада Лукашэнкі стварыла рэальную пагрозу існаванню беларускай нацыі. Беларускі народ змагаецца за сваю будучыню, што яскрава выявілася ў пратэстах супраць дыктатуры, шматлікіх мітынгах і дэманстрацыях ад пачатку 90-х гадоў і пачатку 2000-х, і ў падзеях плошчы 2010 года, і ў магутным уздыме 2020 года. Найбольш яскравым доказам таго, што існаванне БНР не скончылася пасля ўсталявання савецкай улады, ёсць той факт, што ейны асноўны дзяржаўны орган, Рада БНР, захавалася і да сёння. Бальшавіцкая акупацыя прымусіла Раду БНР пакінуць краіну і выехаць у эміграцыю. Але і на чужыне яна не спыніла сваю дзейнасць. На выгнанні Рада БНР не мела магчымасці рэалізаваць сваю дзяржаўную місію будаўніцтва незалежнай дэмакратычнай Беларусі, але яна ўвесь час працавала і працуе дзеля Беларусі. Інфармуе заходні свет пра паняволены беларускі народ, здабывае падтрымку і дапамогу для беларусаў, рэпрэзентуе беларускі народ у розных дэмакратычных рухах і арганізацыях, аб'ядноўвае беларускую эміграцыю ў свеце. Рада БНР захоўвае ідэалы БНР і да сёння, мае мандаты дзяржаўнай улады, атрыманыя ад першага ўсебеларускага кангрэса. Такога ўзроўню паўнамоцтваў не меў і не мае пакуль ні адзін з урадаў Беларусі. Яны альбо прызначаліся пры саветах, ці абіраліся ў выніку фармавання альбо сфальшаваных выбараў, як сказала ўжо сёння спадарня Івонка, паважаная старшыня Рады БНР. Сёння Рада БНР стаіць побач з нацыянальна-дэмакратычнымі сіламі, што змагаюцца з дыктатарскім рэжымам Беларусі і дзейнічаюць дзеля нацыянальных інтарэсаў беларускага народа. Адпаведна сваім магчымасцям Рада БНР удзельнічае ў гэтым змаганні, каб наблізіць той час, калі калі яна зможа перадаць свае паўнамоцтвы годнаму ўраду незалежнай дэмакратычнай Беларусі і тым самым забяспечыць пераемнасць і легітымнасць гэтага ўраду на падставе акту 25 сакавіка 1918 года. Наш дзяржаватворчы працэс, распачаты ў 1918 годзе, дасягнуў у сваім развіцці плённага выніку. Рэспубліка Беларусь дэ-юра існуе на мапе свету. Аднак гэты працэс дзяржаватворства не завершаны. Абавязак сённяшніх беларускіх дэмакратычных сілаў завяршыць гэты працэс і зрабіць его незваротным. Перад намі стаяць тры галоўныя мэты: захаваць нашу дзяржаўную незалежнасць, пазбавіцца ад дыктатарскага рэжыму і распачаць будаўніцтва дэмакратычнай структуры краіны на грунце нацыянальнага адраджэння. Рада БНР заклікае патрыятычную беларускую грамадскасць, все нацыянальна-палітычныя сілы сканцэнтраваць свае намаганні дзеля ажыццяўлення гэтых мэтаў. Каб БНР у вобразе Рэспублікі Беларусь працягвала існаваць і ёй сталіся поўнасцю увасобленыя ідэалы, пра якія марылі нашы папярэднікі, што прынялі акт 25 сакавіка 1918 года. Жыве Беларусь! Я зачытаю яшчэ адзін зварот ад старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвіла пра Дар сакавіка. Чаму трэба, неабходна падтрымліваць Раду БНР? Дарагія сябры і прыхільнікі Рады БНР, віншую вас з нашым вялікім святам 25 сакавіка. 106 гадоў таму наш народ абвясціў дзяржаўнасць Беларускай Народнай Рэспублікі БНР. З таго часу праз усе гады дзейнасці Рады БНР у выгнанні Рада БНР заставалася захавальніцай адданасці ідэям акту 25 сакавіка. Адной з найважнейшых задачаў Рады было і застаецца інфармаванне грамадскасці і палітычных колаў краінаў вольнага свету аб Беларусі і яе становішчы і прадстаўленне інтарэсаў незалежнай і дэмакратычнай Беларусі ў свеце. Хацела б падзяліцца з вами інфармацыяй пра некаторыя апошнія дзеянні Рады БНР. Радныя інфармавалі пра дзейнасць Рады БНР і беларускі вызвольны рух праз сродкі масавай інфармацыі і ўласныя сацыяльныя сеткі. Радныя ладзілі сустрэчы са студэнтамі, нашай дыяспорай, навукоўцамі і дзяржаўнымі прадстаўнікамі ў краінах Еўропы і Паўночнай Амерыкі. Рада працягвае падтрымліваць, у тым ліку фінансава, ініцыятывы беларускага школьніцтва, адукацыі і выдавецтва. Камісія па ўзнагародах Рады БНР зрабіла значную працу па ўзнагароджанні медалямі ордэну Пагоні нашым выдатным беларусам, у тым ліку тым, хто зараз змагаецца ў шэрагах палка Каліноўскага ва Ўкраіне. Рада БНР ніколі не атрымоўвала дапамогі ад іншых краін. Усё, што мы зрабілі, каб захаваць нашу нацыю, зрабілі мы сродкамі, сабранымі між беларусамі. Дзякуючы гэтаму, Рада БНР мае магчымасць дзейнічаць, сыходзячы з выключна беларускіх інтарэсаў, у прыватнасці, выказваць нацыянальную палітычную пазіцыю. Каб прадаўжаць гэтую працу, патрэбныя сродкі. Дык звяртаюся да вас сёння. Не забывайце пра фінансавыя патрэбы нашага нацыянальнага вызвольнага руху і падтрымлівайце кампанію «Дар сакавіка». Кампанія «Дар сакавіка» існуе з даўніх часоў. Раней яна абапіралася на шчодрасць старэйшай эміграцыі, тых беларусаў, што будавалі беларускія цэрквы і грамадскія цэнтры і фінансавалі ўсё, што беларусы замежжа зрабілі ў свеце, каб адрадзіць нашу незалежнасць. Сёння ёсць гонарам кожнага беларуса у вольным свеце працягваць гэтую традыцыю. Разам мы асягнем усё, што трэба будзе асягнуць, каб вызваліць нашу бацькаўшчыну. Жыве Беларусь! Івонка Жыве! На жаль, гэта робіцца ў канадыйскім сектары, але Скот, як ужо сказаў Віталь Кошалеў, ён не змог прысутнічаць, і я мушу зрабіць гэтае дзеянне таксама. Я кладу гэтыя 100 даляраў у знак стагоддзя, 106 гадоў, можна і 106 пакласці у гэтую скрыню, якая будзе пасля перададзена ўсім. Кожны можа падтрымаць Раду Беларускай Народнай Рэспублікі, каб разам мы змаглі дасягнуць нашай галоўнай мэты. Дзякую яшчэ раз і віншую вас з 25 сакавіком, Днём волі.